Ніл Гілевіч, ти кажеш, я не ведаю вайны. Ты кажаш, я не ведаю вайны, што мне было гадоў тады замала. Але чаму мае забрала сны? На ўсё жыццё наперад сны забрала. Чаму ж амаль не кожныя начы я прачынаюся скаваны жахам. Хачу ад смерці лютай уцячы. І стрымгалоў бягу аўсом няжатым. Паўзу бульбянішам па баразне. Да хмызняку куляюся па пожні. Але ратунку мне няма і ў сне. У вочах стрэл грыміць уміг апошні. Я ведаю, пазбыцца гэтых сноў не дапаможа мне ніхто на свеце. Я буду трызніць імі зноў і зноў. Яны мае навек, да самай смерці. Застаўшыся з маленства на вайне, я аднаго хачу, мая краіна, каб гэта скончылася ўсё на мне, каб гэта ўсё не стала доляй сына.